Не будет здесь коррупции, пока я президент. Видео, аудио на стол. Только тогда с моего ведома принимаются решения. Неприкасаемых в стране нет. Готовы и платить, и что угодно делать, и на каторгу пойти работать, только не в тюрьму. Закон не закон, для всех он один. Не так давно экс-гендиректор Белчини Андрій Бунаков, який у 2023 році був арештований за корупцію, вийшов на волю. Про його затримання повідомив сам Лукашенко. За кратами Бунаков провів більш за год, однак ніяких звісток ні про суд над Бунаковим, ні про спинення кримінального переслідку у публічній просторі не було. Виходить так, це наш, цей відповідати не повинен. А это БЧБшник, в тюрьму его? Нет, ребята. Для всех закон одинаковый и правила одинаковые. Але на справе отрымливается однольковым не для всех. Теперь Андрей Бунаков узначальвая будовництво белорусского морского терминала у России. Это не первый выпадок, коли топ-чиновника осудили за коррупцию, и он не цалком отбыл свой термин и вышел на волю. Чаму Лукашенко, у якого барацьба з корупцією застається головним лозунгом ягонага керування, регулярно мілує хабарнікаў? У яких масштабах існує корупція у Беларусі і на чым грунтується лояльність чиновнікаў? У 1993 годзе Лукашенко узначаліў антикорупційную комісію, якая была створена рашэннем Верховнага Савету. Былы депутат парламенту Сергей Навумчык у каментары «Свабодзе» адзначае, што яна працавала не як камісія па расследаванні фактаў карупцыі, а выключна ў якасці піяр-праекту Лукашэнкі. Ён скарыстаў гэтую тэму барацьбы з карупцыяй для уласнага public relation для умацавання свайго іміджа вось такога змагара. Канешне, пікам быў ягоны выступ з так званым антыкорупцыйным дакладам у снежні 93 года, але гэта быў халасты стрэл фактычна. Халасты стрэл таму, што асноўныя карупцыянеры яны нават не былі названы. Гэты даклад, калі ён быў абраны прэзідэнтам, практычна все тыя, пра каго ў народзе гаварылі, і не толькі ў народзе, незалежная прэса пісала, як пра карупцыянераў, практычна ўсе яны перайшлі ва ўрад Александра Лукашэнкі. Адзін з першых гучных карупцыйных скандалаў – затрымання кіраўніцы справ прэзідэнта Галіны Жураўковай у 2004 годзе. Арышт Жураўковай выклікаў рэзананс у грамадстве. Фактычна, Лукашэнка прызнаў наяўнасць карупцыянераў у сваім найбліжэйшым атачэнні. Зямлячку Лукашэнкі асудзілі на 4 гады калоніі за карупцыю. Віну чыноўніца не прызнала, але падчас суду папрасіла ў Лукашэнкі прабачэння. За кратамі Жураўкова правяла некалькі месяцаў, Лукашэнка яе памілаваў. Пасля выхаду на волю чыноўніца знікла з палітычнага поля. Яе блізкія сплацілі каля 2 мільёнаў, і на гэтым як-то ўсё пайшло кудысьці ў пісок. По-другое, мы, конечно, должны так само узгадать, как был арештованы сябра Лукашенко, який долгий час узначали, как бы белорусский парламент, спадар Коноплёв, який отсидел там трое суток, насколько мне ведомо, его тримали у СИЗА, а потом отпустили чомусь. Такая же история была с керовником, сдается мне, Гродзенскага, абл выканкама, який так само таки присел, і як адштурхнувшыся, паехаў далей, прысеў у СІЗА. Таму карупцыя ў нас на ўсіх паверхах нашай улады. Палітычны аглядальнік «Свабоды» Валер Карбалевіч тлумачыць, што сама беларуская сацыяльная мадэль вельмі спрыяльная для карупцыі. Бо існуе паралельна рынкавы сектар і нерынкавы дзяржаўны сектар, і гэта такая вельмі спрыяльная база для карупцыі, а вельмі, скажам, адсутнасць увогуле незалежнага правасуддзя, што з'яўляецца карупцыяй, а што не з'яўляецца карупцыяй, фактычна вырашаюць некія сілавікі, а не суд, як у нармальным дэмакратычным грамадстве. Ну і врэшце рэшт сам Лукашэнка, калі справа тычыцца некіх даволі высокіх чыноўнікаў. Практыку прызначэння на праблемныя прадпрыемствы асуджаных за хабар чыноўнікаў Лукашэнка пачынае пасля выбараў 2005 году. Растуць і тэрміны, на якіх асуджаюць карупцыянераў.
Так, у 2008 годзе кіраўніка канцэрну «Белнафтахім» Александра Бароўскага арыштоўваюць за злоўжыванне службовымі паўнамоцтвамі і прысуджаюць яму 5 гадоў калёні. Але выходзіць ён праз паўтара. Лукашэнка ставіць яго кіраўніком менскага аўтамабільнага заводу. Мазаўцы малайцы, і ваш генеральны дырэктар проста малайчына. Вы ведаеце яго лёс турмы ў генеральныя дырэктары. Мне няёмка, што ў яго склалася так жыццё, але ён мяне ўразіў. Ён не толькі рэабілітаваўся і паказаў сябе як мужык, але і прынёс шмат карысці для краіны. Казаў Лукашэнка ў 2011 годзе падчас наведвання МАЗа. Практыку Лукашэнкі па прызначэнні чыноўнікаў-карупцыянераў на праблемныя прадпрыемствы былы дэпутат Вярхоўнага Савету Сергей Навумчык параўноўвае з кадравым механізмам, які працаваў пры Сталіну. Мне нагадывае 41 год, калі пасля першых такіх правалаў, просто катастрафічных правалаў на фронце Сталін быў вымушаны вызваліць некаторых арыштаваных НКВД генералаў, скажам, Ракасовскага, і накіраваць іх на фронт. Я, барані Бог, не параўноўваю гэтых асобаў там, якіх взялі за якіх абвінавачваюць карупцыю там з генералами на полі боя, але нешта падобнае вось у механізме тут ёсць. Галоўнае, мне здаецца, тут два моманты. Першы момант, што безумоўна гэтыя людзі будуць абсалютна ўдзячныя Лукашэнку за памілаванне, бо памілаваць паводле заканадаўства беларускага можа толькі той, хто называецца прэзідэнтам, вось у дадзеным выпадку Лукашэнка. Яны, канешне, будуць яму абавязаныя і будуць яму верна служыць, куды б ён там не пасылаў. А другое, ну, яны сябе скампраметавалі. На іх ёсць, безумоўна, што кампрамат, і імі можна маніпуляваць, іх можна трымаць на кантролі. Гэта, між іншым, таксама абсалютна сталінскі метад кіравання кадрамі. Кадры Іосіф Васильевич любіў кіраваць кадрамі, меў густ да гэтай справы, і, канешне, Александр Рыгорыч вельмі шмат у яго пераняў, у тым ліку і ў кадравай сваёй палітыцы. Узначальваць калгас турмы паехаў і былы намеснік генеральнага пракурора Александр Архіпаў. У 2014 годзе ён быў асуджаны за хабар на 6 гадоў калёні, але выйшаў праз 2. Лукашэнка прызначыў яго дырэктарам сельскагаспадарчага прадпрыемства Пятровічы ў Менскай вобласці. У 2018 годзе Архіпава знялі з пасады. Паступіла адпаведная каманда з адміністрацыі Лукашэнкі, і ўсё на гэтым. Вось мы і разбегліся з Пятровічамі. Цяпер я ім нічога не абавязаны, казаў ён у інтэрв'ю «Народнай волі». Пасля гэтага Архіпаў стаў першым намеснікам генеральнага дырэктара кампаніі «Беласептыка», працаваў там да 20-го году. Чым цяпер займаецца Архіпаў, невядома. Экс-дырэктара «Магілёў-дрэва» Андрэя Вусава, асуджанага за крадзяжы на 8 гадоў калоніі, таксама датэрмінова вызвалілі ў 2016 годзе і прызначылі кіраўніком магілёўскага заводу «Строммашына». Гэта была такая савецкая практыка, калі чалавек зрабіў нейкі злы ўчынак, які не супадае з мараллю партыйцы, то яго не садзяць у турму, так было ў савецкія часы, а кудысьці накіроўваюць у глубінку, дзе пачынае кіраваць якім-небудзь такім малым раёнам ці малым прадпрыемствам, дзесьці, ну, Магадане, напрыклад. Я, канешне, жартую, но гэта была такая практыка. І ён гэтую савецкую практыку у такой вельмі дзіўнай форме, але восстановіў у вось так у Беларусі. Гэта такі прыклад, як Савецкі Саюз застаўся з намі. Александра Рымашэўскага Лукашэнка ў 2006 годзе ўзнагароджваў медалём за працоўныя заслугі, калі той яшчэ працаваў у слуцкім райвыканкаме. Пасля гэтага чыноўніка прызначылі галавой Салігорскага раёну, а ў 2017 годзе арыштавалі за хабарніцтва і прыгаварылі да 8 гадоў пазбаўлення волі. Рымашэўскі выйшаў на волю праз паўгода, нібыта яго памілаваў Лукашэнка і атрымаў пасаду дырэктара калгаса «Радастаўскі» ў Драгічынскім раёне Брэсцкай вобласці. Лукашэнка ж лічыць, што ў краіне ўсё належыць яму. І калі чыноўнікі некія крадуць, то яны крадуць менавіта ў яго. Ну і таму ў Беларусі карупцыйныя справы ўвесь час адбываюцца, і яны тычацца высокіх чыноўнікаў, і чым больш з імі змагаюцца, тым, скажам, карупцыя не становіцца менш.
таму што сама сістэма яе, так сказаць, аднаўляе гэтую карупцыю, стварае спрыяльныя ўмовы. У 2019 годзе Александр Лукашэнка падпісаў указ, паводле якога ў Беларусі забаранялася датэрмінова вызваляць асуджаных карупцыянераў і замяняць ім пакаранне на мягчэйшае. Таксама было прыпынена памілаванне такіх асоб, але хутка Лукашэнка сам жа і ануляваў свой указ. Ён быў прыняты, калі сядзеў у калоніі, і там, канешне, там было шмат людзей, дзяржаўных гэтых службоўцаў, якія былі асуджаны па карупцыйным статцям, і яны вельмі тады недобра да яго ставіліся. Чаму? Таму што раней было как? Чалавек атрымліваў там 8-6 гадоў, напрыклад, прыязджаў у калоніі, але разумеў, што яго злачынства, яно не сур'ёзнае, гэта не забойства, гэта не гвалтаванне кагосьці. І таму ён вельмі хутка там, хутка па лічбу калоніі хадзіў па гэтай калоніі, але атрымліваў ці ўдо, ці замену віда пакарання і ехаў дадому. Таму было так. І гэты ўказ, ён там было прапісана, што не толькі няма памілавання, а няма і гэтых самых ўдо і замен відаў наказання. Не распаўсюджваецца амністія на гэтых людзей. І таму яны вельмі сумавалі. Яны, вось людзі, якія былі на высокіх пасадах, яны былі пакрыўжаны тым, што яны частка сістэмы, а іх пакаралі. Тое, што яны апынуліся ў СІЗА, ў калоніі, бо гэта сістэмная праца, усе так працуюць. І чамусьці не спрацавала, вот гэта, знаеце, кнопка бяспекі не спрацавала, ніхто не папярэдзіў. А сябра, які быў некім сябрам, настучаў і атрымалася, што ён ўжо не сябр, і ты ўжо ў калоніі. Яны пакрыўжаны сістэму былі, таму што ім здавалася, што яны і ёсць улада, а з імі абышліся вось так вельмі-вельмі недобра. Але Лукашэнку яны ўспрымаюць як гаспода Бога, які можа караць, можа мілаваць, і таму стаўленне да Бога ў іх ніяк не змянілася. У студзені 2020 году прагрымела цукровая справа. Былі затрыманыя дырэктары цукровых заводаў, якіх абвінавацілі ў карупцыі. Цены завышалі і дзелілі маржу. Вот паведзенне этих дырэктараў. В чечэнні сутак замілі всех. Это была, я вам прямо говорю, это была моя жестокая команда. Всех туда і будзем разбірацца. Так, напрыклад, дзеля затрымання Міхаіла Крыштаповіча павярнулі нават самалёт «Белавія», які ляцеў у Мюнхен. Былога дырэктара гарадзейскага цукровага камбінату асудзілі ў 2021 годзе на 13 гадоў калоніі за хабарніцтва. Але і ён не адбыў свайго тэрміну. Крыштаповіча памілаваў Лукашэнка з умовы, што чыноўнік паедзе працаваць у адзін з калгасаў. І просіцца адпусціць, а пайдём в калхоз навоз грузіць. А мы вілами ўжо навоз не грузім, поэтому сидзіце. Прызналі, дзе варабалі, ўсё паддавалі, ўсё, гаварыць, забірайце, толькі в тюрму не сажайце. Экс-дырэктар Міхаіл Крыштаповіч выйшаў на волю летам 2023 году. Цалкам ён свайго тэрміну не адбыў. На волі ён не стаў грузіць гной у калгасе, яго прызначылі дырэктарам агракамбінату «Холмеч», што ў Гомельскай вобласці. Дарэчы, ранейшую дырэктарку гэтага свінакомплексу асудзілі нібыта за тое, што загадала сваім падначаленым скажаць дадзеныя пра падзеж жывёл і змяншэнне прыплоду ў свіней. Ну, па-першае, гэта такая, ведаеце, асалода ўлады. Хачу мілую, хачу караю. І вось гэта моя ўлада, мой нораў, мае жаданні, і ўсе павінны разумець, што лёс любога чалавека ў Беларусі залежыць ад рашэння Лукашэнкі. Чыноўнікі гэта павінны ведаць, і па гэтаму вось такія рашэнні аднаго садзіць другога выпускае, гэта дэманстрацыя ўлады. І таму гэта яшчэ адзін чыннік, які падштурхоўвае чыноўнікаў да дадатковай лаяльнасці. Лаяльнасці менавіта самому Лукашэнку. Другі момант. Высокія чыноўнікі не з'яўляюцца палітычнымі праціўнікамі. Вось калі падзняволеныя атрымалі вялізныя тэрміны і сядзяць, ніхто іх не амністуе, увогуле нікому ў голову не прыходзіць іх выпускаць. То тут гэтымі чыноўнікамі ўсё па-іншаму, яны не з'яўляюцца палітычнымі праціўнікамі і таму не з'яўляюцца небяспечнымі для ўлады. І калі чыноўніка выпусціць, як лічыць Лукашэнка, то ён будзе больш старанна працаваць, атрымаўшы некую новую гаспадарчую пасаду,
Вось, а тое, што ён будзе сядзець у турме, ніякай карысці яму няма, ні яму, ні дзяржаве. Былому міністру лясной гаспадаркі Віталю Дрожу ў 2023 годзе прысудзілі 7,5 гадоў калоніі за хабар і пазбавілі права займаць кіраўнічыя пасады на 5 гадоў. Што цікава, Дрожу Лукашэнка прызначыў у 2018 годзе, а папярэдняга міністра Міхаіла Мільяновіча адхіліў за непрыняцце мер па барацьбе з карупцыяй. Але чыноўнік не адбыў гэтага тэрміну. Крыніца тэлеканала «Белсат» расказала, што ў калонію, дзе сядзеў Дрожа, прыязджала камісія па памілаванні. Пасля гэтага Дрожу адпусцілі на спатканне, і ўжо ў турму ён больш не вярнуўся. У лістападзе таго ж году стала вядома, што Дрожа выйшаў на волю і цяпер кіруе лесапаляўнічай гаспадаркай. Гэта ўказана на афіцыйным сайце нацыянальнага парталу «Белавецкая пушча». Наколькі чыноўнікі пасля выхаду на волю застаюцца ідэйнымі прыхільнікамі Лукашэнкі, невядома. Іх лаяльнасць грунтуецца на тым, што на іх ёсць кампрамат, і ў любы момант гэты кампрамат могуць быць выцягнуты з сейфа і пакладзены на стол Лукашэнку і, так сказаць, прыняты да ўвагі. Таму вось наяўнасць кампрамату гэта галоўны чыннік, які трымае гэтых людзей у паслухмянасці і фармальнай вонкавай лаяльнасці. У індэксе ўспрымання карупцыі Беларусь 23-го году па студзень 24-го апусцілася на 7 радкоў і апынулася на 98-м месцы. У первом полугодзе текущего года число коррупционных преступлений по сравнению с аналогичным периодом прошлого года возросло на 8% и увеличилось также лиц, их совершивших. Больше всего преступлений совершено в сферах промышленности, сельского хозяйства, торговли, государственного управления, строительства, транспорта, здравоохранения и образования. Але на пытанне, наколькі маштабная карупцыя ў Беларусі, ўсё ж адказаць дакладна немагчыма. Вялікая карупцыя малая ў Беларусі. Ну, тут як паглядзець, бачыце, у Беларусі не лічыцца карупцыяй тое, што лічыцца карупцыяй у іншых краінах там. Калі там раптам некі прэзідэнт ці чыноўнік раптам выкарыстае некія дзяржаўныя рэсурсы дзеля ўласных патрэбаў, гэта вялізны скандал, вялізная карупцыя. У Беларусі звыш дзясятка рэзідэнцыі Лукашэнка, і ніхто гэта карупцыі не лічыць, там ці апошнія, так сказаць, там падзеі, дзе зноў некія рэзідэнцыі будуюцца. Гэта карупцыя не лічыцца, то бок тое, што Лукашэнка прымае некія рашэнні насуперак закону, у Беларусі карупцыі не лічыцца, і таму тут у гэтым плане Беларусь можа выглядаць лепш, чым суседняя там Расія ці Украіна. За 30 гадоў кіравання Лукашэнкі дзясяткі чыноўнікаў-карупцыянераў выйшлі на волю раней за свой тэрмін. Іх асабіста мілаваў Лукашэнка і вяртаў на кіруючыя пасады. Если я буду вараваць, варуйце і вы. Но если я себе не позволяю такого даже ў мелачах, вам я тем более не позволю этим заниматься.